Прывітанне. Гэтая утульная паляна знаходзіцца каля прорвы. Зараз я пакажу гэтае возера і таксама я раскажу вам пра яго паходжанне. Раней гэтыя мясціны называліся лугавыя топі. Тут непадалёку цячэ беразіна і усялякія азёры ўтвараліся, калі яна мяняла сваё рэчышча. Уваход у ваду таксама дуже зручны, пясчаны. Тут ёсць масткі. Тузік вырашыў адпачыць у цянёчку, хаця ўжо 6 гадзін вечара. 27 жніўня зараз паплаваю.